Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Змейстер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з нашым гостцем, дарадцам Светланы Тихановскай па палітычных пытаннях Александром Добровольским. Добрый день, спадар Александр. Вітаю. Спадар Александр, давайте, может быть, пачнем вось таго. Может быть, я памыляюся, но мне так падаецца, калі я параўноўваю узровень уцягнутасці офіса найперш Светланы Тихановскай, ну а можа там і іншых палітычных структур з офісам тым ці іншым чынам афіляваным у выбарчую кампанію мінулую па выбарах у Координацыйную раду трэцяга склікання і ось як сёлета адбываюцца выбары, то сёлета значна больш неяк такая адчуванне, што уцягнутая нейкая там інфармацыя, перапошчваюцца звароты, там падтрымка, заклікі і гэтак далей. Сапраўды так, ці я памыляюся? Ну, здаецца, вы не памыляецеся. Раз на раз не прыходзіцца, канешне, і мінулым разам была такая першая кампанія па выбарах. Зараз усе набраліся досведу. Думаю, што яна будзе больш цікавая. Хацелася б, каб было больш выбаршчыкаў, але офіс Светланы Тихановскай падтрымлівае як самыя выбары ў Координацыйную раду, так і усе спісы, якія у гэтых выбарах удзельнічаюць. Якая роля ваша у гэтых вось таких зменах па ўзроўню уцягнутасці? Ну, що ж таки палітычны дарадца, вы там сказали, що там мы там где-то вот минулый раз как-то не дапрацавалі, палітычна не даглядзелі, зараз трэба інакш. Ці не? Вот як? Не толькі я гэта сказаў, шмат чаго мы абмяркоўвалі, і тады вырашылі, што трэба больш інтэнсіўна працаваць, каб не ў самых выбарах удзельнічаць кожнаму, а каб падтрымліваць увесь гэты працэс, каб людзі маглі мець права выбару. Хоць такое невялікае пакуль што права выбару, але гэта важна. А можа быць, прычына ў іншым. Мінулы раз, калі фармавалася Координацыйная рада трэцяга склікання, была такое, как бы так, ну, скажем, подазронае, такая, паглядаў на гэтую раду, там офіс, і маўляў, ну там нейкая структура, якая незалежная, якая будзе прасоўваць там і кіравацца сваімі там бачаннямі, інтарэсамі, палітычнымі там нейкімі момантамі. А за гэты час атрымалася пад сябе падмяць Координацыйную раду офісу, і цяпер уже спакойна можна і заклікаць. Но вы наогул, я думаю, што, канешне, падмяць пад сябе нікому ніколі не ўдасца. І зразумела, што і зараз ніхто не зможа падмяць пад сябе, ніякіх такіх жаданняў не было і зараз няма. Можа паглядзець на спісы, якія ёсць. Усяго 80 будзе абрана чалавек, а ў самым вялікім спісе няма і 40. Вось. У іншых по 22, там по 17, по 18. Гэта значыць, што гэтыя спісы не разлічваюць падмяць пад сябе Координацыйную раду, а разлічваюць удзельнічаць. У гэтым сэнс. Так што я раней балатаваўся ў Координацыйную раду ў мінулы раз, працуючы ў офісе, і гэта ніяк не выклікала да мяне там нейкіх пытанняў, навошта ты гэта робіш і так далей. Так што не было такого жадання падмяць і не будзе. І самае галоўнае, што калі хтосьці паспрабуе гэта зрабіць, то ён нічога не атрымае, таму што тут трэба сеткавая стратэгія, каб складаліся намаганні, а не каб былі нейкія канфлікты ці абвінавачванні. Так што толькі тады, калі будзе разнастайнасць у Координацыйнай радзе, яна зможа нармальна працаваць. Але ўсё ж таки, спадар Александр, давайте, вось вы зараз не дарадца Светланы Тихановскай, а просто чалавек, палітык, дасведчаны у гэтай усім сферы дзейнасці, можа быть, эксперт па палітычных пытаннях. Ось патлумачце, ўсё ж таки, вось гэты дакумент, які быў год таму распрацаваны і прыняты аб як она правильно называется? Меморандум узаемадзеяння. Да. То есть хтосьці называў яго, што гэта менавіта вось гэтым меморандумам быў заключаны пакт такой аб сумесным дзеянні, які ў прынцыпе і как бы зрабіў Координацыйную раду праофіснай структурай. Ну, ведаеце, там быў меморандум прыняты, абмеркаваны па ўзаемадзеянні трох структур. Офісы Светланы Тихановскай, аб'яднана пераходнага кабінета і Координацыйнай рады. І кожная з гэтых арганізацый ад астатніх залежыць.
і таму казаць, што гэта праофісная ці пракабінетная ці пракаардынацыйная радная структура не даводзіцца. Зараз мы бачым, што ёсць спрэчкі, ёсць нават канфлікты, ёсць розныя меркаванні, і гэта абмяркоўваецца. Калі ёсць парадак абмеркавання, такі як мемарандум, гэта просто прыводзіць да больш канструктыўнага абмеркавання, але не здымае пытанні, якія ёсць, і дазваляе гэтыя пытанні вырашаць больш цывілізавана. Ну, нема. І гэтыя падазрэнні мне здаюцца неабгрунтаванымі і недалёкімі. Ну чаму? Вось ёсць офіс Светланы Ціханаўскай, які ўзначальвае Светлана Ціханаўская. Вот ёсць кабінет аб'яднаны, які фактычна таксама ўзначальвае Светлана Ціханаўская. Ну і трэцяя важная структура, каардынацыйная рада, якую Светлана Ціханаўская не ўзначальвае, але мемарандум падпісалі і ўжо фактычна улілася вось у гэтую структуру. Ну, ведаеце, калі так глядзець, то Светлана Ціханаўская падпісала з Робертай Мецолай, кіраўніцай Еўрапейскага парламента, таксама мемарандум супрацоўніцтва. І што, Еўрапарламент стаў падофісным, ці што? Ну, можа быць, часу не хапіла, калі стане. Я, дарэчы, не супраць. Ну, я думаю, што гэта нічога не дасць. Таму, можа, хтосьці не супраць, але калі хочаш супрацоўнічаць з кімсьці, дамаўляйся. Вось у гэтым сэнс. Яшчэ один момант, ну гэта ўжо не да вас, хаця просто вот вы, можа, патлумачце. Я чуў такія выказванні, абвінавачванні, што калі прызначалі там ці абіралі другую віцэ-спікерку, якой стала былая памочніца Светланы Ціханаўскай, Стася Гліннік, то, маўляў, пад гэтае прызначэнне, пад Стасю Гліннік сламалі статут каардынацыйнай рады. Ну, я магу сказаць, што ў гэтым працэсе не ўдзельнічаў, але быў у курсе, і я сам яшчэ ў першай каардынацыйнай радзе, якая складалася дэлегаваннем, а не проста прызначэннем, там, дзе просто розныя арганізацыі дэлегавалі, я прапаноўваў, што нельга, каб быў толькі адзін намеснік, таму што ёсць розныя меркаванні, розныя фракцыі, прапаноўваў, каб апазіцыйным так званым фракцыям таксама прапанавалі пасаду намесніка. Вось. І гэта было б нармальна у розных парламентах, или каардынацыйную раду называюць протапарламентам. Ёсць такія правілы, каб былі прадстаўлены розныя меркаванні. На жаль, тады гэтага не зрабілі, але наступным разам ужо прыслухаліся. Думаю, што трэба было б і не аднаго намесніка, ці не адну намесніцу. І зараз ёсць два намеснікі ў каардынацыйнай радзе. Думаю, што магло б быць і 3, і 4, каб адлюстроўваць разнастайнасць пазіцый. Я калі сказаў, што вось у мяне будзе Александр Добравольскі, выкажа ці там пракаментуе, ці распавядзе пра стаўленне офіса Светланы Ціханаўскай да выбарчай кампаніі, да выбараў і да каардынацыйнай рады. Увогуле, мне так жартам спыталі, пазіцыю офіса Светланы Ціханаўскай ці пазіцыю ўсё ж такі аб'яднанай грамадзянскай партыі. Вот она розніца ці не, гэтай пазіцыі? Я пачну трошкі здалёк. Калі ў 21 годзе мы пачалі распрацоўваць трэцюю стратэгію, першая была перадвыбарчая, стратегія каманды Ціханаўскай. Яна была накіравана на аб'яднанне намаганняў і перамогу. Другая паслявыбарчая, яна была накіравана на абарону перамогі, што, на жаль, не ўдалося. Але і на легітымацыю Ціханаўскай да легітымацыю Лукашэнкі. І яна ў гэтым сэнсе ўдалася. Трэцяя стратэгія не магла быць стратэгіяй офіса Ціханаўскай ці яшчэ адной арганізацыі нейкай, ці некалькіх арганізацый, таму што было відавочна, што нашых намаганняў нават супольна не хапае, каб змяніць сітуацыю. Трэба аб'ядноўвацца, узмацняць сябе, аслабляць рэжым, і ў гэтым быў сэнс змяніць баланс сіл. Дык вось, я хочу сказаць, што каб я клапаціўся пра аб'яднаную грамадзянскую партыю наперш, то, па-першае, я б не працаваў у офісе Светланы Ціханаўскай, працаваў бы у аб'яднанай грамадзянскай партыі. А па-другое, гэта было б вялікім глупствам, таму што зараз дзяліцца на арганізацыі, якія там адна хоча паказаць сябе вышэй за другую, не толькі нема сэнсу, але вельмі небяспечна. І таму я заўсёды, нават калі
абмяркоўваем у офісе, гавару пра ўсе дэмакратычныя сілы. Нам трэба працаваць для ўсіх дэмакратычных сіл, каб дэмакратычныя сілы перамаглі, зрабілі сваю краіну нарэшце дэмакратычнай. І трэба забыцца пра гэтыя рознагалоссі, аб'ядноўвацца на галоўным. Калі ёсць нейкія нязгоды, трэба абмяркоўваць. Калі ты бачыш, што ты не сыходзішся з кімсьці, ну, ідзі працуй у іншую структуру. Так што не. Я працую хутчэй на ўсе дэмакратычныя сілы, чым нават на офіс Святланы Ціханаўскай. Тым больш я не працую на розныя іншыя арганізацыі. Цікавая заўвага, мы можа да яе вернемся, але ў чым перашкода ў сённяшніх умовах працаваць і на аб'яднаную грамадзянскую партыю ці у грамадзянскай партыі і на офіс Святланы Ціханаўскай? Можна ж быць працаваць, выбачайце мяне, міністрам аб'яднанага пераходнага кабінета ці там дарадцам Святланы Ціханаўскай і адначасова у каардынацыйнай радзе быць дэлегатам? Да як вы, дарэчы, да гэтага ставіце? Такая практыка ёсць у Літве, такая практыка ёсць у Вялікай Брытаніі і ў дзясятках дэмакратычных краін, што чальцы парламенту становяцца міністрамі і так далей. Думаю, нам трэба быць трошкі цверазейшымі і гаварыць, што ў нас яшчэ гэта не парламент і гэта яшчэ не міністры, можна да гэтага імкнуцца, можна выконваць пэўныя функцыі, але сумяшчаць, канешне, можна. Я пра тое хочу зазначыць, што калі ёсць толькі інтарэсы адной арганізацыі, то гэта в прынцыпе нармальна, але ты калі хочаш перамагчы, супрацоўнічай з астатнімі і дапамагай, каб яны супрацоўнічалі. У гэтым сэнсе няма перашкоды працаваць і падтрымліваць аб'яднаную грамадзянскую партыю. Я, напрыклад, буду галасаваць за спіс аб'яднаная грамадзянская платформа на выбарах каардынацыйную раду, але я лічу, што павінны быць і левыя, і правыя, і розныя, каб там была дыскусія. А каб не было аднапартыйнай сістэмы, якую я, як чалавек, які нарадзіўся ў Савецкім Саюзе, бачыў, памятаю і лічу вельмі небяспечнай для краіны, для грамадства. Скажите мне все ж таки, с такой пункту гледжання палітычнай мэтазгоднасці, чаму офісу умоўна так было не стварыць свой канкрэтны спіс? Это ж не забаронена ніякімі там со статутам каардынацыйнай рады ці статутам офіса, а абралі такую тактыку раскідаць сваіх людзей па розных спісах. Ну, цікава з вами размаўляць. Офіс адразу прыняў рашэнне, мы абмяркоўвалі гэта, што мы роўна будзем ставіцца да ўсіх, хто будзе балатавацца, будзем падтрымліваць усіх і будзем падтрымліваць гэтыя выбары. І кожны чалавек, які мае нейкія сімпатыі, там моладзевы наступ, напрыклад, Маргарыта Ворыхава, яна вядзе моладзевую палітыку, ёй там цікава працаваць. Мікалай Казлоў у сферы бяспецы, яму там цікава працаваць. І яны могуць і маюць поўнае права балатавацца па розных спісах. Галоўнае, што офіс не будзе нікога пасля вызываць на кавёр, як кажуць, там, як вы маглі б мяне зараз спытацца наступным пытаннем, і казаць, што ты не так там галасуеш і так далей. Гэта не было і не будзе, потому што там... Ну, навошта, калі яны будуць галасаваць так, як трэба офісу? Ну, так не будзе, таму што ёсць у гэтых спісах і фракцыях таксама рознае меркаванне, не абавязкова. Нас, напрыклад, блок Воля крытыкаваў за тое, што мы недастаткова увагі звяртаем на добраахвотнікаў. І справядліва крытыкаваў. Я думаю, што можна прыслухоўвацца, лепш пачуць гэтыя галасы і супрацоўнічаць, чым прымусіць галасаваць усіх так, як ты хочаш. Гэта глупства, гэта не дэмакратыя, і гэта не тое, што мы хочам пабудаваць у сваёй краіне. Ну, але тут нічога дрэннага няма. Мы бачым, як працуе ЗША вот эта вот сістэма лабістаў. Ну вот ёсць у вас там лабісты свае там офіса, там ці афіляваных да офіса структур таго ж самага кабінета. Я кажу, ваши, ну то есть не ў тое ж сэнсе, што вашыя там ці там Ціханаўскай, там ці Франны Кавячорка, а лабісты той палітычнай пазіцыі, стратэгіі, якую абраў офіс, і яны будуць прасоўваць яго, лабіяваць у сваіх фракцыях, калі яны будуць абраныя. Ну, па-першае, што нічога дрэннага няма.
Ну, я і кажу, што нічого дрэннага не дрэннае ёсць, таму што калі, напрыклад, у нас была б двухпартыйная сістэма і былі б сапраўдныя выбары у сабраны беларускі парламент, дзе будуць змагацца палітычныя партыі, то гэта было б натуральна. Але ж мы да гэтага яшчэ не дайшлі. І зараз пачынаць паміж сабой спрачацца за тое, што не мае значэння пакуль што, таму што ў нас няма магчымасці, каб людзі выбралі уладу нармальна, то трэба змагацца за тое, каб людзі выбралі гэту ўладу. А пасля ўжо левыя, правыя, астатнія, гэта розніца будзе мець значэнне. Зараз нам трэба стварыць умовы, каб партыі ці палітычныя іншыя структуры маглі канкураваць на выбарах. І на гэта трэба працаваць. І таму так, ёсць рознагалоссі, трэба працоўваць супольныя пазіцыі, але накіраваць усё ж на супрацу ўсё, а не на толькі барацьбу, хто там лепшыя ідэі мае. Гэтыя ідэі трэба стварыць магчымасць рэалізаваць, а пасля ўжо спрачацца, якія з іх лепшыя. Так што я думаю, што параўнанне наўпроставае не вытрымлівае крытыкі, таму што нам трэба яшчэ стварыць нармальную дэмакратычную дзяржаву, каб пасля ўжо змагацца ў парламенце і ўжо там адно супраць аднаго, партыя супраць партыі. Зараз ёсць магчымасць для дыскусій, але ўсё ж у нас ёсць супольная мэта і ў сацыял-дэмакратаў, і кансерватараў, і ў БНФ, і аб'яднанай грамадзянскай партыі, і ва ўсіх. І таму офіс не ставіць сваёй мэтай прасунуць сваю ўласную стратэгію, а ставіць мэтай, каб у нас была супольная стратэгія. Александр, пытанне, якое задаецца ад беларусаў, якія, можа быць, не асабліва ўцягнутыя ў палітычныя працэсы, але ім все адно цікава, все адно баліць, але яны пытаюцца, што канкрэтна робіць каардынацыйная рада? Для чаго яна нам неабходная? Як яна ўплывае на наше жыццё? Я гэтае пытанне скіроўваю да вас. Я разумею, як вы можете адказаць як палітык. Мы ўжо такія палітычна правільныя там і добрыя адказы былі і чулі ад Александры Мамаева, якая вельмі добра распісала, якія дасягненні, асабліва на міжнародным узроўні. Там іншыя расказвалі, тое ж самае і Маргарыта Ворыхава, і Ліза Пракопчык расказвалі, і іншыя. Скажыце мне, як чалавек, як недатычны да дзейнасці каардынацыйнай рады чалавек, вы просто беларус у эміграцыі. Як на ваше жыццё ўплывае каардынацыйная рада? Для чаго яна? Чаго вы пойдзеце галасаваць за там той ці іншы спіс? Я не буду паўтараць, паслухайце, калі ласка, эфіры, дзе Александра Мамаева, Маргарыта Ворыхава ці Ліза Пракопчык тлумачылі, што робіць каардынацыйная рада. Я скажу, навошта яна патрэбна. Мы, як беларусы, якіх ужо не абараняе дзяржава, нават вядзе з імі фактычна вайну, рэпрэсіі масавыя, выціскае з краіны, у якіх куча праблем. Хочам, каб дзяржава ўсё ж працавала для людзей. Для гэтага мы павінны каардынаваць сваю дзейнасць. Калі чакаеш, калі хтосьці зробіць, чакай. Але калі штосьці можаш зрабіць сам, аб'ядноўвайся з астатнімі і каардынуйся. І вось для гэтага і трэба каардынацыйная рада абраная, каб там былі прадстаўнікі, якія адчуваюць сваю адказнасць, і каб мы маглі прымаць і супольныя стратэгічныя рашэнні, вывераныя, абмеркаваныя, а не толькі, каб хтосьці там праціскаваў сваё. І рухацца да таго, каб наступілі змены ў Беларусі. І рыхтавацца да гэтых зменаў, і таму каардынацыйная рада абмяркоўвала стратэгію перахода да новай Беларусі і будзе абмяркоўваць праекты рэформаў. Чаму яна працуе кепска? Вось гэта наша палітычная культура. У нас яшчэ людзі не навучыліся чуць адно аднаго, паважаць іншыя думкі, знаходзіць агульную мову і знаходзіць магчымасці для супрацоўніцтва. Але я бачу, я маю парламенцкі досвед у 2 парламентах, дзякуй Богу, працаваў, і я бачу, што гэты працэс рухаецца наперад. Кожная нацыя праходзіць сваю палітычную практыку. Вось украінцы 2 рэвалюцыі зрабілі, і толькі пасля гэтага пачалі адчуваць сваю адказнасць людзі. Беларусы яшчэ не ў поўнай меры адчуваюць сваю адказнасць, але ў 20-й год ніхто не забудзецца. Вось тады мы ўсе, большасць беларусаў адчулі адказнасць за лёс сваёй краіны.
І вось зараз у цяжкіх умовах, не тады, калі эйфарыя, калі мы пабачылі, колькі людзей выйшла, а зараз, калі ўсім цяжка, вельмі важна не страціць вось гэта пачуццё, што мы адказныя за сваю краіну. А калі хочаш мяняцца, калі хочаш мяняць сітуацыю і хочаш уплываць на прыняцце рашэнняў, можна і трэба балатавацца ў Коордынацыйную раду. Бо гэта адзіны прадстаўнічы орган, які зараз абіраецца людзьмі. Вось і ўсё. Навошта трэба? Вось гэта для мяне зразумела. Чаму кепска працуе пакуль што? Ну, трэба вучыцца. І трэба вучыцца і дыскусіям, і не папракаць адно аднаго, а пачуць адно аднаго. Некаторыя ёсць розныя пазіцыі зараз, і гэта нармальна. Мы грамадства, якое самаарганізуецца у тых умовах, калі дзяржава яму ўжо не служыць. Вось эта самаарганізацыя грамадства паказвае, што мы можам гэта рабіць. І салідарнасць праяўляць. І незалежныя медыі аднавіліся за мяжой і працуюць. І праваабарончыя арганізацыі. І гэта ўсё трэба, каб было ў нейкай пэўнай сістэме. Оно не можа быць пад адным камандаваннем. Гарызантальныя сувязі хутчэй, але каардынавацца праз такі органы Коордынацыйная рада, гэта нармальна і трэба для ўсіх нас. Як вы лічыце, наколькі ўсё ж зараз мы шмат чуем словаў пра неабходнасць некае рэфармавання і Коордынацыйнай рады, вот учора дзяўчаты пракопчыкі Ворыхава пра гэта казалі, і ўвогуле дэмакратычных сілаў. Вам бачыцца такая неабходнасць? Я думаю, што сітуацыя мяняецца. Мы павінны прыстасоўвацца да тых абставін, да тых пагрозаў, выклікаў, якія ўзнікаюць новыя. І для гэтага трэба гнуткасць мець. Але пры гэтым трэба ведаць меру, і калі ёсць нейкія структуры, якія працуюць, то не ствараць замест іх нейкія фантастычныя новыя, а зрабіць гэтыя структуры больш працаздольнымі і эфектыўнымі. Як калісьці Станіслав Станіславович Шушкевіч казаў перад тым, як рабіць новых дзяцей, памый старых. Вось. І тут відавочна, што трэба удасканаліваць. Я думаю, што зараз выйшлі людзі, якія мелі вялікі палітычны досвед, ці якія мелі раней вялікі ўплыў. Гэта Павел Северынец, напрыклад, Зміцер Дашкевіч, Мікола Статкевіч, дай Бог яму здароўя, яшчэ ў Беларусі, Віктор Бабарыка, Максім Знак, Марія Калеснікава. Вось гэтыя людзі было б добра, каб яны мелі свой голас у Коордынацыйнай радзе. Зараз атрымалася так, што яны былі не гатовыя ці не захацелі балатавацца. Гэта мінус для ўсіх, і для Коордынацыйнай рады гэта вялікі мінус, для дэмакратычнага руха мінус, і для іх, я думаю, мінус, бо яны не будуць прадстаўленыя. Але тым не менш, трэба, каб тыя людзі, якія не ўваходзяць у Коордынацыйную раду, дарэчы, рэгламент дазваляе прыцягваць іх да працы камісій, да таго, каб яны маглі кансультаваць, быць экспертамі, каб яны маглі ўплываць на гэтае рашэнне. Ну і што, вось, мне здаецца, вельмі важна рэфармаваць, гэта тое, што сувязь з рознымі арганізацыямі, ініцыятывамі, якіх тысячы па ўсім свеце ў беларусаў, зараз не ажыццяўляецца належным чынам, недастаткова. Гэтыя арганізацыі самі знаходзяць сабе там партнёраў і так далей, і гэта нармальна, але Коордынацыйная рада з імі працавала, каб была адпаведная камісія, гэта была б частка той рэформы, якая павінна быць. Ну і думаю, што ўсё ж трэба будзе далей, хутчэй за ўсё скараціць колькасць чальцоў Коордынацыйнай рады, каб яны маглі збірацца разам, а не толькі онлайн. Ведаеце, онлайн, вось нас глядзіць шмат людзей Еўрарадыё, але гэта адно. А калі ты сустракаешься з людзьмі, плануеш разам і бярэш на сябе адказнасць разам з імі штосьці зрабіць, гэта іншае. Праз экран гэта цяжка рабіць, хоць і можна, хоць мы і навучыліся гэта рабіць. Так што вось больш офлайн, больш разам і больш сувязяў з грамадскасцю. Ну, бачыце, з улікам таго, як мы зараз, я маю на ўвазе беларусаў, раскіданыя па ўсім свеце, а калі ты ўсё адно хоць і закінуты далёка, а хочаш быць датычны да жыцця беларускай супольнасці, ну то як зрабіць? Вот як далучыць амерыканскую, напрыклад, ці там канадыйскую дыаспору, я ўжо не кажу пра аўстралійскую, там і ўсё астатняе, якія былі, дарэчы, дэлегаты ў папярэднім складзе, і з Аўстраліі былі людзі, і зараз таксама ідуць з таго ж ЗША, з Канады. Вот як іх
офлайн далучыць? Ну, ведаеце, это все... Ці вы хочаце абмежаваць тады вот толькі мало того что Польшай дык яшчэ і Варшавай толькі? Не, 100% офлайн зрабіць немагчыма, але возьмем Марыю Ефімову, якая там у Сан-Діего удзельнічае у ўсіх мерапрыемствах амерыканскай беларускай дыаспоры у Амерыцы, і яна прыводзіць гэтае меркаванне ў Коордынацыйную раду і выказвае свае прапановы. Михаил Рубін, напрыклад, з Германіі, тое самае. Так што я думаю, что трэба, каб просто было больш сувязяў. Чым больш офлайн мы збіраемся, вось я збіраюся пайсці тут на некалькі мерапрыемстваў у Варшаве зараз беларускіх, таму што ў Вільні іх менш, і сустракацца з тымі людзьмі, якія тут жывуць, беларусы ў Варшаве, якія думаюць пра тое, што трэба зрабіць. Штосьці з імі абмеркаваць, прыняць рашэнні, пачуць іх ідэі, выкарыстаць іх. Так што трэба, каб ўсё ж большы працэнт дэлегатаў Коордынацыйнай рады працавалі офлайн, калі ёсць магчымасць прыехаць. Гэта значыць, што і з Польшчы, з Літвы, з Грузіі, з іншых краін варта. Ну, канешне, з Аўстраліі гэта не танна, і таму беларусы ў Аўстраліі там могуць збірацца, там іх менш, чым, напрыклад, у Злучаных Штатах, але тым не менш. Пачуць гэтыя галасы, вось 1-2 будзе канферэнцыя беларусаў свету, з'едуцца шмат беларусаў, якія выкажуць свае ідэі, якія раскажуць пра свае практыкі, што яны робяць, якія ў іх ёсць праекты, як яны падтрымліваюць сувязі з Беларуссю. Вось гэта трэба, каб і Коордынацыйная рада таксама чула. Так, слухайте, я нешта не разумею. Вы мне кажаце, трэба пачуць галасы. Вот я пайду, паслухаю людзей, выкажу ім там. Мне столько разоў казалі, што офіс закукліўся, што офіс не чуе, што офіс адрынае любыя прапановы, ці там, скажем, прысабечвае чужыя ідэі, ці знішчае іх. Дык што адбываецца? Вы ўсё ж таки слухаеце ці знішчаеце? А вы можете сказаць таму чалавеку? Это не адзін чалавек. Таму не аднаму чалавеку, што я, напрыклад, адкрыты для таго, каб паслухаць. Бо ёсць шмат людзей, якія выкажуць ідэю, пасля хтосьці яшчэ пачне яе рэалізоўваць, скажуць: о, прысабечылі. Ну, гэта зайздрасць, якая не вядзе ні да чаго добрага. Тое, што у нас дзесьці 200 зваротаў у месяц беларусаў у офіс па дапамогу. Большасць з іх, якія маюць сэнс, а большасць мае сэнс, мы ці ўлічваем, ці даем адказы, ці берем у працу, ці просто дапамагаем людзям, таму што там кагосьці затрымалі, у кагосьці праблемы з'явіліся у самых розных краінах. Шмат якія кейсы не публічныя, таму што людзі не хочуць, але тое, што офіс не чуе, гэта хлусня. Прабачце мяне за такое слово, але гэта праўда, што офіс чуе. Так, Александр Добровольскі не закукліўся, Святлана Тихановская не забранзавела. Ну, прынамсі, нам вот гаспадар Александр так рассказывае. Таму, калі ёсць нейкія пытанні, звяртайцеся. А калі вас завернуць, скрадуць, там, ці зарубяць і знішчаць нейкую хорошую прапанову, звяртайцеся. Потым наступным разам мы... Знішчыць уже позна будзе звяртацца, але калі будзе просто незадаволенасць, калі ласка, напішыце ці мне, ці запішыцеся на прыватныя размовы са Святланай Тихановскай, гэта зрабіць не цяжка. І гэтыя размовы перыядычна некалькі разоў у месяц ёсць. Гэта твар у твар, праз экран, правда, але ёсць такая магчымасць. Так што, калі хочаш абвінаваціць кагосьці іншага, пачні з сябе. Добра, мы пачулі. Гаспадар Александр, хацеў бы вярнуцца да вашай узгадкі тых былых палітвязняў, якія зараз дэпартаваныя, але на волі, ну, за выключэннем Міколы Статкевіча, які знаходіцца, застаецца ў Беларусі да гэтага часу. І, в прынцыпе, былі чаканні, што шэраг з гэтых людзей, ну, той же самы Бабарыка, да прыкладу, там, ці Калеснікава, там пойдуць і возьмуць удзел у Коордынацыйнай рады. Ну, ўсё ж такі палітыкі, каб працягваць палітычнае жыццё. Вось вы сказалі пра тое, што, ну, шкада, што вось яны гэта не на карысць, а я чуў такое меркаванне, што якраз такі на карысць. Іх палітычнае бачанне такое, што удзел у Коордынацыйнай радзе — это толькі чорная метка для палітыка.
Так вот ўсё ж таки на карысць не на карысць вот што губляе коаардынацыйная рада дэмакратычны палітычны рух а можа быть і вот Бабарыка больш падрабязна на ваш погляд ад вот гэтага не удзелу. Ну спачатку про карысць я казаў про карысць для супольнай справы не про карысць там што хтосьці там прасунецца у адрозненне ад іншых і гэтак далей. Супольная справа будзе рабіцца лепш і больш эфектыўна калі больш сіл мы яе будзем укладаць і таму зразумела што усе разам не выйграем калі не будзем працаваць разам і выйграем калі аб'яднаем намаганні калі не ўсе гатовыя зараз аб'ядноўваць ну ёсць у кожнай структуры напэўна розныя прычыны я магу іх зразумець сапраўды Коаардынацыйная рада не набыла таго аўтарытэту каб туды ўсе вельмі хацелі і трэба шчыра яшчэ сказаць што шмат хто баіцца таму што крымінальныя справы людзі у Беларусі сваякі там родныя ёсць і некаторыя просто не наважыліся у такой сітуацыі бо гэта праблемы ніякіх дывідэндаў асабліва матэрыяльных Коаардынацыйная рада не дае але дае магчымасць быць пачутым прапанаваць ідэі разам паспрабаваць рэалізаваць і гэта для супольнай справы важна. Думаю што каманда Бабарыкі была б вельмі патрэбная ў Коаардынацыйнай радзе шкада што яны так не зрабілі мы з Віктарам Бабарыкам кансультаваліся і асабіста і пасля сустракаліся неаднаразова но у яго ёсць ідэі як можна змяніць усю эту структуру нашу дэмакратычных сіл і ідэі цікавыя і я думаю што ну што рабіць ты ж не прыйдзеш і не скажаш так хлопцы дзяўчаты зараз давайте так ператасуемся зробім трошки інакш трэба гэта выкласці публічна як праект зменаў паглядзець якія крокі трэба зрабіць да якога стану трэба прыйсці і гэта зноў жа у Коаардынацыйнай радзе трэба рабіць бо там запланавана такія дыскусіі мець так што дзверы Коаардынацыйнай рады дакладна не будуць закрытыя ніводная структура не будзе мець манаполіі я ўпэўнены ў Коаардынацыйнай радзе гэта значыць што разнастайнасць захаваецца і нават калі хтосьці не ў Коаардынацыйнай радзе то можна да знаёмых калег звяртацца з прапановамі і я думаю што так і правільна было б рабіць. Троху на іншыя тэмы. Спадар Александр, неяк пасля ўжо па выніку двух прэзідэнцкіх кампаній я спытаўся у Владимира Некляева. Гаспадар Владимир, а вы ведаеце, хто у вашай камандзе быў агентурай? Ён кажа, ведаю. І кажу, і па імя ведаеце, і дакладна? Ён кажа, да, ведаю. А говорю, а чаго вы яго не вытурылі? Ён кажа, так хай лепей побач будзе агентура тая, якую ты ведаеш, чым тая, якую ты не ведаеш, а яна ўсё адно будзе. Ведаеце у вашай камандзе агентуру? Не ведаю. Не дапрацоўваеце? Магчыма, але мы адсочваем па такіх розных параметрах сітуацыю і вось такіх зліваў істотных не было за ўвесь час. Можа, нам пашанцавала, можа, вельмі прафесійная агентура, але добрая працоўная атмасфера і я думаю што я спадзяюся што агентуры у нас няма бо прыкметаў таго што вось у істотных выпадках крытычных калі гэта важна штосьці адбывалася такое не спробаў вербаваць было шмат розных людзей я чытаю вось наш чат офіса Святланы Ціхановскай і кожны дзень зараз то да бацькоў прыходзяць то да дзяцей прыходзяць, то выклікаюць, там, то пішуць нейкія прапановы, то мне пісалі на украінскай мове ад імя украінскай СБУ, быццам бы. Такія прапановы. Гэта ўсё робіцца. Узломваюць аккаунты. Ну, дзякуй Богу, у нас ужо гэта спынілася. Некалькі разоў такое было. Зараз навучыліся. Так што спробы ёсць, і іх вельмі шмат. Ну, я думаю, што, канешне, Владимир Некляев чалавек мудры. Вось, калі ведаеш, то можна неяк гэта выкарыстоўваць, але у нас пакуль
таких ведаў няма. Значыць, спадзяюся, можа, і людзей таких правакатараў няма. Александр, я задаў это пытанне не для того, каб просто хайпануць на тэме. Яна сапраўды как бы такая важная, і некалькі момантаў, тут два таких падыхода. Першы, офісу у тым ліку чамусьці выставляюць у віну і, умоўна кажучы, кейс чорнай кнігі Беларусі і кейс Гаюна. Ужо Мельнікаву і кейс не выставляюць, але ўсё адно там типа гэта латушка, а латушка ўсё адно мае дачыненне і да офіса, апасрэдавана, конечно, але мае. Ці прымаеце вы, ну, ці бачыце вы пэўную частку віны офіса ў тым ліку у гэтых сітуацыях? Давайте разберемся. Чорная кніга Беларусі, ну, офіс не меў дачынення, і, на жаль... Франак Вячорка, кажуць, меў дачыненне, а ён жа мае дачыненне да офіса. Не, ну тады у кагосьці там ёсць знаёмыя, у кагосьці ёсць сябры, у кагосьці ёсць жонкі, мужы і гэтак далей. Тады кожнага можна вылічыць, што ўсе ад Адама і Евы пайшлі. Франак Вячорка, я не ведаю, наколькі я разумею, ён не быў у той камандзе, але з імі камунікаваў. І тое, што яны абвінавацілі не таго, хто там штосьці не так зрабіў, а проста ўсіх, і пачалі паміж сабою сварыцца, гэта тое якраз, што гэты губазік, які пранік у гэтую чорную кнігу Беларусі, і хацеў, каб усе перасварыліся. Зразумела, што мы не прафесіяналы. Зразумела, што няма такой падрыхтоўкі, ніхто з нас у КДБ не працаваў, ці ў іншых спецслужбах. І спецслужбы ўмеюць рабіць сваю працу. Яны ўцёрліся ў давер, улезлі ў гэтую чорную кнігу Беларусі. Падрабязнасці я не ведаю, але ведаю, што быў вялікі скандал, і людзі пацярпелі, хто туды пісаў, але нешта там, катастрофы не адбылося. Хаця гэта у кожнага ў жыцці можна і лічыць нейкай катастрофай, глобальна не адбылося. Што да Гаюна? Слухайце, ну гэта ўжо за ўсімі рамкамі. Праект, які быў створаны, каб дапамагчы ўкраіне абараняцца ад расійскай навалы. Праект, які працаваў некалькі гадоў, больш за 3 гады, наколькі я разумею, і ў які хацелі ўлезці спецслужбы, але не змаглі, і ўрэшце, ну так атрымалася, што затрымалі там чалавека у Беларусі, у якога на тэлефоне штосьці знайшлі. І зараз судзяць. Дык, прабачце мяне, гэта несумленна проста. Гэта дапамагло выратаваць там тысячы жыццяў, ці дзесяткі тысяч жыццяў, таму што украінцы ведалі, якая тэхніка, куды ідзе, адкуль там ракеты і гэтак далей. І гэта трэба дзякуй сказаць людзям, якія гэты праект рабілі, прыватнасці Антону. А вось звычка вініць не тых, хто вінаваты, а сваіх, я яе не прымаю. І я лічу несумленнымі гэтых людзей, якія вінавацяць арганізатару беларускага Гаюна у тым, што спецслужбы нарэшце яго ўзламалі. 3 гады з лішнім не маглі ўзламаць. Таму, ну, гэта ўсё несур'ёзна. І трэба проста глядзець праўдзе ў вочы. Так, мы не на пагулянку выйшлі. Ідзе вайна. І трэба займаць нейкі бок тых людзей, якія правільна дзейнічаюць, і тых людзей, якія злодзеі. Вінаваціць трэба злодзеяў, а не тых, хто правільна ўсё рабіў. Канешне, няма гарантыі, і было б дзіўна, каб калісьці спецслужбы кагосьці там не выкрылі, не ўзламалі. І спецслужбы адна іншую так узломваюць. І тады што? Нам вінаваціць толькі сябе? Так што гэта шляху нікуды. Я думаю, што трэба сказаць дзякуй тым людзям, хто намагаўся штосьці рабіць і зрабіў. Магчыма, не атрымалася. Трэба прызнаць памылкі. Але тыя, хто вінавацяць сваіх, працуюць на КДБ. Ну і як працяг, мы не адзін раз гаварылі пра тое, што вось гэтая выбарчая кампанія
дае магчымасць на законных падставах как бы прасунуць сваіх людзей спецслужбам у склад коорднацыйнай рады. Ну, да прыкладу, галасаваць можа чалавек ці то ў эміграцыі, ці то ў Беларусі па беларускім пашпарце. Далі, скажем, загад, две вайсковыя часткі прыйшлі, прагаласавалі за пэўны спіс, дзе ёсць пэўныя людзі. Лідар спіса можа і не ведае. А вот так вот і прайшлі людзі. І вот што з гэтай сітуацыяй рабіць? Ну, трэба, па-першае, пралічыць, ёсць магчымасці у нашай каманды, якая займаецца арганізацыяй галасавання, адсочваць розныя такія дзіўныя падзеі, якія трэба прааналізаваць і прыняць меры, каб яны не адбываліся, спрагназаваць, што можна рабіць, але я магу сказаць адно: не хочаш, каб фальсіфікавалі выбары, не праводзь іх. Гэта тое, што не працуе. Хочаш праводзіць выбары, быць гатовы да таго, што хтосьці захоча там не вельмі сумленна ў іх паўдзельнічаць. Трэба адсякаць маніпуляцыі, фальсіфікацыі, але трэба, каб у людзей гэта права выбора было, і мы павінны гэта забяспечыць. Рызыкоўна? Так. Трэба? Так. Когда обращаются к Тихановской, она говорит: я финансами не занимаюсь, помочь не могу. По другим вопросам, с легализацией, с работой, то же самое. Я по данным вопросам помочь не могу. Вы считаете, лидер должен так отвечать? Пытается глядачка под ником Наталья. У меня, конечно, есть отказы на ободва гэтые там как бы выставленные, але вот хотел бы вас послухать. Ну, па-першае, калі б Тихановская размяркоўвала фінансы, я разумею, колькі б было людзей, якія б яе абвінавачвалі ў тым, што яна неправільна іх размяркоўвае. Яна дакладна не размяркоўвае, яна дамаўляецца, каб, напрыклад, розныя краіны пералічылі грошы ў міжнародны гуманітарны фонд, а гэты фонд ужо падсправаздачна перадаваў гэтыя рэсурсы тым, хто дапамагае палітвязням. Ці, напрыклад, яна заўсёды падтрымлівае дзейнасць фондаў салідарнасці, якія збіраюць сродкі і дапамагаюць людзям. Так што вінавацце, не вінавацце, Тихановская размяркоўваць грошы не будзе. Я казаў ужо пра тое, што ў нас павінна быць такая сеткавая стратэгія, што кожная арганізацыя займаецца сваім, але мы супрацоўнічаем, і ёсць праваабаронцы, якія дапамагаюць людзям абараняць свае правы. Вясна, дарэчы, віншую вясну з юбілеем, які хутка надыдзе. Я быў сведкам падчас чарнобыльскага шляху 96-го года, як арыштавалі шмат людзей, і была створана гэта праваабарончая арганізацыя, якая, ну, я не ведаю, пералічыць, што яны зрабілі карыснага для беларусаў, просто не ўдасца, там трэба будзе вельмі шмат часу. Беларускі хельсінскі камітэт, прававая ініцыятыва, яны таксама дапамагаюць людзям. Ёсць арганізацыі ў розных краінах, якія дапамагаюць з легалізацыяй. І мы падрыхтаваліся зараз, калі будзе наступная хваля вызвалення палітвязняў, спадзяемся, што дамоўленасці з амерыканскім бокам спрацуюць, то ёсць ужо шмат тых арганізацый, якія дапамагаюць. Таму трэба звяртацца ў гэтай арганізацыі. Калі хтосьці піша у офіс Святланы Тихановскай па канкрэтным пытанні, мы накіроўваем у канкрэтную арганізацыю, якая гэтым займаецца. Вось. Канешне, можна вінаваціць ва ўсім Святлану Тихановскую, але калі хочаце атрымаць адказ, проста напішыце. І мы раскажам, ці мы сапраўды не можам нічога зрабіць, таму што праблема вельмі складаная, ці мы ведаем, хто гэта можа зрабіць, і мы тады туды накіроўваем. Калі гэта офіс можа зрабіць, напрыклад, было шмат апошнім часам арыштаў беларусаў і нават у Злучаных Штатах. Але мы адбілі практычна ўсё. Не можам пра гэта, ну, акрамя Андрэя Гнёта, дзе мы таксама ўдзельнічалі, і там шмат якія арганізацыі ўдзельнічалі, яго вызвалілі ў Сербіі. Мы не можам гаварыць без згоды людзей, але тым не менш. Ёсць магчымасць, дапаможам. Нема, так і скажам. Абяцаць, што мы дапаможам і не рабіць, мы не можам. Так што тое, што робіць наша супольнасць, дэмакратычны рух, гэта вельмі шмат. І доля Святланы Тихановскай у гэтым не вельмі вялікая. Яна не можа быць
вялікая, таму што немагчыма зрабіць усё. Але ёсць людзі, якія выконваюць вельмі важныя функцыі. Напрыклад, добраахвотнікі адстойваюць просто гонар беларускай нацыі, абараняючы Украіну. І мы можам ім дапамагаць, мы не можам іх замяніць. Тое самае, напрыклад, калі гаворыць пра тое, што людзі павінны ведаць праўду, незалежныя медыі гэтую функцыю выконваюць. І нам трэба проста ім дапамагаць. Мы не можам іх замяніць, і не трэба. Так што разам, толькі разам. Ну так, я просто дадам, сапраўды, калі ёсць пытанні і неабходнасць фінансавай дапамогі, для гэтага ёсць фонды. Ёсць Байсол, ёсць там краіна для жыцця, ёсць міжнародны гуманітарны фонд, і ёсць іншыя фонды. Как бы яны займаюцца дапамогай пэўнай фінансавай ці ў складаных сітуацыях, ці там якой іншай дапамогай. Што тут вам дапаможа Ціхановская? І тое ж самае па пытанням з легалізацыяй. Ну, з работай, там, я не ведаю, хто тут можа дапамагчы з дэмсілаў увогуле. Это толькі калі ў кагосьці ёсць свой бізнес, і ён можа уладкаваць на працу, а з легалізацыяй ёсць адпаведны чалавек у офіса, юрыст Леонид Морозов, які займаецца дапамогай, і как бы это пытанне да Морозова, а тут таксама не туды. НРЛ ўсё піша пра Шаціліну, няхай пракаментуе назначэнне Шацілінай. Добровольскі мае дачыненне да Шаціліна. Ну, как бы я не зусім разумею, у чым пытанне і з чым там как бы перайшла дарогу Шаціліна гледачу пад нікам НРЛ, тому что как бы ну Шаціліна і што, якія прэтэнзіі? Это тое ж самае, как крыкі там: вы пакралі ўсе грошы, а дзе вашыя доказы? Мне дастаткова быць перакананым на 1000%, не трэба ніякіх доказаў. Такі тут, ну што Шаціліна? А што вы можете сказаць? Святлана Шаціліна — это чалавек, у якой сэрца баліць за Беларусь. Яна ўжо даўно жыве ва ўкраіне. Яна магла б спакойна мець свой бізнес, і хоць там вайна, ну яна працавала і зарабляла. Але яна ўзялася за тое, каб дапамагаць беларусам, бо там не даходзяць рукі у уладаў. Там сапраўды і нават добраахвотнікі беларускія, якія ўжо атрымалі траўмы і не могуць там на раненні, не могуць больш служыць, яны сацыяльна неабароненыя. І яна гэтым шмат займаецца. Недавно, вось учора я читаю, Светлана піша: слухайте, ну нарэшце і тут нейкія зрухі. Наша дэлегацыя праязджала мяжу ва Ўкраіну з Польшчы ўсяго 1 гадзіну, а не суткі там, як раней. Таму што мы ўжо адладзілі працэдуры і з памежнай службай украінскай, і з групай за дэмакратычную Беларусь ва ўкраінскай Верхоўнай Радзе. Быў прыняты закон аб добраахвотніках, дзе таксама пра беларусаў ужо ёсць. І зараз проста вельмі шмат пытанняў, якія мы спрабуем вырашаць, калі ідзе вайна, і не да нас, але мы вырашаем. І тут роля Святланы Шацілінай вельмі важная. Можна сказаць, што яна зрабіла не ўсё, можна яшчэ ў чымсьці яе абвінаваціць, але мне пакажыце там людзей, якія зараз гэтым займаюцца. Ведаю, што ёсць беларускія арганізацыі, якія ў розных гарадах таксама абараняюць інтарэсы беларусаў. Дзякуем шчыра за гэта. Ёсць тыя, якія там асацыяцыя вільна Беларусі, Алексей Францкевич, ён займаецца распаўсюдам праўды пра тое, як беларускія добраахвотнікі ваявалі, ваююць, шмат хто загінуў за Украіну. Яны і за Беларусь таксама загінулі, гэтыя людзі. Трэба, каб кожнаму сказалі дзякуй. А вось не навучыліся мы яшчэ казаць дзякуй, але навучыліся казаць фэ шмат хто. Ну і карыстаючыся момантам, раз ужо ўзгадалі Украіну, ўсё ж такі, калі чакаць, што там адбываецца і з візітам, і ўвогуле з судзеяннем з украінскім бокам. Бо быў Франак Вячорак у нас у эфіры, казаў, што візіт абавязкова будзе, працуем над гэтым, можа ён будзе тут как бы не афішавацца і гэтак далей. Ну, як звычайна, любіць цемніць. Гэты Франак, не даб'ешся ад яго праўду. Быў Евген Магда у нас в эфіры, які сказаў, што мне такое адчуванне, што з Мадзярам Святлана Ціхановская сустрэнецца хутчэй, чым з Зяленскім. Ваш прагноз?
Магчыма, з Мадзярам таксама сустрэнецца, не ведаю, хутчэй ці не. Франак чалавек дыпламатычны, асцярожны, ад яго няпраўды вы не пачуеце. Але і праўды не даб'ецеся. Не ўсю праўду ён можа сказаць, таму што шмат якія рэчы адчувальныя. Ідзе праца, і зараз рыхтуецца гэты візіт. На жаль, атрымалася так, што перамовы украінска-расійскія там зараз зайшлі у такую стадыю, дзе зусім все незразумела. Ужо вядомая мне, хоць можа быць замененая, але вядомая мне кандыдатура спецыяльнага пасланніка па сувязі з дэмакратычнымі сіламі Беларусі ўрада Украіны. Гэта прамяркоўвалася да гэтай падзеі, каб усё сабраць у адзін візіт. Ідзе падрыхтоўка да візіту. І ведаеце, галоўны не візіт. Ось мы калі з Шацілінай абмяркоўвалі, там у яе было інтэрв'ю, яна кажа, ну вось трэба ж, каб яны сустрэліся. Я кажу, слухайце, сустрэча не панацэя. Трэба, каб вырашаліся праблемы. Сустрэча можа дапамагчы. І вось яна адбылася, яны пагаварылі. Зараз вельмі цёплыя кантакты там і з Верховнай Радай, і з офісам прэзідэнта, і з Міністэрствам замежных спраў. Усё лепш ведае, канешне, Франак, бо гэта яго сфера дзейнасці. Але я хочу сказаць, што адносіны добрыя, праца ідзе, і праблемы мы імкнемся вырашаць, і некаторыя вырашаюцца паступова. Дзякую вялікі. Ну што ж, на завяршэнне, калі мы ўсё ж такі вашы прагнозы, што нас чакае бліжэйшым часам, што трэба рабіць беларусам, ну увогуле як рэагаваць на тыя падзеі, якія вакол нас адбываюцца, дзе актыўнічаць, дзе перачакаць? Ну, Беларусь знаходзіцца ў вельмі складаным становішчы зараз. На перасячэнні інтарэсаў і розных сіл, тэндэнцый ідзе вайна. І Беларусь ўжо мае статус суагрэсара і, магчыма, яшчэ можа быць выкарыстана Расіяй для сваёй агрэсіі. Нам трэба узмацняць сябе, і калі вы ў Беларусі, то, можа быць, перачакаць, а без сэнсу не рызыкаваць. Але калі ведаеце, што рабіць і як рызыкаваць, таксама гэта правільна. І трэба проста знаходзіць партнераў, аднадумцаў, дзейнічаць разам, удзельнічаць у выбарах Коордынацыйную раду. Вось гэта дакладна трэба чакаць 11-17 траўня. Мець там сваіх прадстаўнікоў і гуртавацца, каб калі адкрыцца акно магчымасцяў, мы былі гатовы. І трэба набліжаць гэта акно магчымасцяў. Нашы магчымасці невялікія, шчыра скажу, але яны ёсць. І тое, што вызваляюць палітвязняў, гэта таксама і заслуга ўсяго дэмакратычнага руху, бо калі б не было міжнароднага ціску, іх не вызвалялі б. А каб дэмакратычны рух нічога не значыў, то не было ніякага ціску. Напрыклад, у Азербайджане шмат палітвязняў, ніхто гэтым не займаецца. Таму што няма такого статусу у дэмакратычнага руху азербайджанскага, як у беларускага. Хачу яшчэ раз сказаць. Коордынацыйная рада – важны орган, важная пляцоўка для коордынацыі. Ніводная нацыя не стварыла сталага пераабіраемага органа у апазіцыі і ў міграцыі, акрамя беларусаў. Трэба гэта цаніць, развіваць і паляпшаць. Крытыкаваць таксама трэба, але трэба рухацца наперад. Коротко, гаспадар Александр, Еўропа не плануе ўсё ж таки мяняць сваю палітыку ў адносінах з Лукашэнкам? Не плануе. То есть офісу не давядзецца хуценька перабувацца? Ну, я думаю, што слова перабывацца тут такое недарэчы. Нам трэба будзе рэагаваць на змену нейкай міжнароднай сітуацыі і так далей. Магчыма, будуць дзеянні і ваенныя інтэнсіфікавацца, і тут усё складана. Але Еўропа пакуль займае прынцыповую пазіцыю, што трэба вызваляць краіну, і для Еўропы важна, каб Беларусь была часткай новай сістэмы бяспекі, а для гэтага Беларусь павінна быць дэмакратычная. Не нейкая дыктатарская, якая можа выкінуць што заўгодна заўтра, а дэмакратычная. І вось таму яны на нашым баку.
Дзякуй вялікі, на сёння развітваемся, але спадзяюся, што ненадоўга і спадар Александр будзе часцей завітваць да нас у госці. А пакуль што подписывайтеся на сацыяльныя сеткі офіса, кабінета ды іншых структураў, іншых дэмакратычных структураў. Нагадываю тым, хто вось піша тут, дык калі ўжо выбары, спадар Александр нагадаў, я нагадаю яшчэ раз, с 11 по 17 будзе галасаванне, перыяд галасавання 17 траўня заканчивается голосование, а пачынаецца 11 траўня у координацыйную раду 4 склікання. Не пропустите, проголосуйте, ну і будзе нам усім шчасця, спадзяюся. Будзе, калі не будем абыякавыя. Ну так, будзе, все будзе. Дзякуй вялікі, Александр Добровольскі, Зміцер Лукашук былі з вами. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.